А вось на месцы гэтага сквера прыкладна ў 1389 годзе вялікім князем літоўскім Вітаўтам быў заснаваны першы каталіцкі храм горада. Драўляны храм неаднаразова перабудоўваўся. Замест яго ў 1584 годзе за кошт караля Стэфана Баторыя італьянскімі дойлідамі узведзены мураваны храм. Ён таксама неаднаразова перабудоўваўся. Шмат разоў моцна цярпеў ад пажараў, але заўсёды аднаўляўся. У 1804 годзе тут праведзены аднаўленчыя работы, пасля чаго храм быў асвечаны як праваслаўны Сафійскі сабор. На 3 паштоўках, выкананых прыблізна з аднаго і таго самага месца, паказана фара Вітаўта. Змянялася толькі яе аблічча. Па выяве 1915 года Сафійскі сабор. Пачатак 20-х паступова перабудоўваецца назад у касцёл. Канец 30-х гарнізонны касцёл у неараманскім стылі. Але настаў 1961 год, калі было вырашана касцёл узарваць. 29 лістапада 1961 года у 2 гадзіны ночы працоўнымі ленінградскага Ленвыбухпрома, мясцовымі вайсковымі сапёрамі і супрацоўнікамі КДБ загад аб зносе храма быў выкананы. Тое, што засталося ад фары Вітаўта, было выкарыстана для будаўнічых працаў, часовага пакрыцця праезжай часткі вуліцаў, ходнікаў і дарожак. І вось год 2007, толькі скверык. Мы правялі сацыялагічнае апытанне і наконт гэтых падзей. Ці трэба было знішчаць храм? Ці стала прыгажэй? Было апытана 200 чалавек. З іх толькі адзін выказаўся за сённяшні від гэтага месца. 195 чалавек выказаліся супраць знішчэння храму. 104 з іх нават запыталі, дзе паставіць свой подпіс на аднаўленне святыні. А вось будынак ратушы. З 1496 до 1807 года гэта была драўляная пабудова. На вежы ратушу упрыгожваў гадзіннік, гордасць нашага горада. Таму што гэта самы стары гадзіннік у Еўропе, які не спыніўся і адлічвае хвіліны нашага штодзённага жыцця. З 1807 года гадзіннік знаходзіцца на адной з званіц касцёла Францыска Ксаверыя. На жаль, ад самага выразнага сімвалу гарадскога самакіравання застаўся толькі гэты гадзіннік, бо пасля Другой сусветнай вайны ратуша была канчаткова знішчана. Знішчана, нягледзячы на тое, што яе магчыма было аднавіць. Вось што зараз знаходзіцца на яе месцы. Лавы, клумбы ды плітка пад назвай Стары горад. Яшчэ да спісу магчыма было дадаць знішчаную званіцу кляштара брыгітак, дом быту, які зусім не падыходзіць да гістарычнай планіроўкі горада і гэтак далей. Трэба дадаць, што і раней у горадзе руйнаваліся будынкі, якія прадстаўлялі вялікую гістарычную і культурную каштоўнасць. Напрыклад, у часы Расійскай імперыі быў знішчаны дамініканскі касцёл, падчас Першай сусветнай вайны палац Тызенгауза, а падчас польскай улады вельмі прыгожая Александранеўская царква. А ў часы Другой сусветнай вайны былі амаль знішчаны ўсе будынкі Савецкай плошчы. Вось на гэтых здымках мы бачым, як моцна была парушана плошча. Але ж большасць будынкаў знішчана падчас акупацыйных ці таталітарных рэжымаў. Нават Другая сусветная вайна часткова зруйнавала горад, але не знішчыла яго. А колькі войн увогуле вытрымаў горад?
вытрымаў, а ці вытрымае адну рэканструкцыю. Вясной 2005 года у Гродні пачалася маштабная рэканструкцыя старога горада. Але чамусьці рэканструкцыя некаторых будынкаў у горадзе робіцца наступным чынам. Спачатку будынак знішчаецца цалкам, а затым адстрайваецца нанава, губляючы сваю гістарычную каштоўнасць, бо будуецца са звычайнай белай цэглы і сілікатных блёкаў. Нам давялося пачуць такі выраз, як мінская рэстаўрацыя. Але ж ці патрабуе Гродна гэтай рэстаўрацыі? Ці патрэбен гродзенцам горад-муляж? Ці магчыма гэтым ганарыцца? У першай частцы мы зрабілі сацыялагічнае пытанне. Вы спытаеце, навошта яно патрэбна, калі адказы магчыма было лёгка прадбачыць. Адказ на паверхні. Гісторыя вучыць не паўтараць ужо зробленых памылак. Нельга дапусціць, каб праз 50 гадоў нашыя патомкі не ўспаміналі наш час, як мы ўспамінаем разбуральныя 40-е, 60-е гады. А ім будзе што ўспомніць. Парушана Савецкая плошча. Падчас яе рэканструкцыі была знішчана гістарычная планіроўка плошчы, знішчаны археалагічныя пласты 15-19 стагоддзяў. Былі пашкоджаны падмуркі палацу радзівілаў, ратушы і гандлявых радоў. Знішчаны Магдыбургскі калодзеж. Таксама два улюблёных месца гродзенцаў, маленькія скверы на плошчы, засталіся толькі на фота, ва ўспамінах і ў сэрцы. Цікава, што фарны сквер з фантанам, закладзены ў 19 стагоддзі, захаваў бы сваю планіроўку, перажыў усе войны і нават савецкі час перабудовы, а знік у красавіку 2006 года. Плошча была перароблена дзеля масавых святкаў. Таксама мы пачулі такі выраз, што горад рэканструіруецца з аблагаражваннем прилегающей тэрыторыі. Мы зайшлі ў дворык каля самой Савецкай плошчы, дзе ў доме нумар 7 падчас сваёй рэвалюцыйнай дзейнасці жыў Кастусь Каліноўскі.